Цэнтр новых ідэй правёў даследаванне пра транзіт улады ў Беларусі. Хто можа стаць яго ініцыятарам? Эліты, сам Александр Лукашенко, звычайныя беларусы ці Расія? Мы лічым в нашым даследаванні, што гэта будзе працэс, які будзе адбывацца зверху, да, гэта будзе трансфармацыя ўлады, дзе асноўная задача будзе у бягучых уладаў у Мінску перадаць уладу наступнага чалавека, да, наступнаму кіраўніку дзяржавы. Шансы на дэмакратызацыю пры такім сцэнарыі даволі нізкія, бо гэта будзе адна з галоўных задач, да, каб сістэма не змянілася канцэптуальна, да, можа змяніцца першая асоба, можа змяніцца твар гэтых уладаў, да, але каб сістэма працягла працаваць прыблізна так же, як яна працуе зараз. Калі мы кажам пра трыгеры, то самым вялікім трыгерам эксперты, якіх мы апыталі, лічаць, што гэта будзе здароўе Лукашэнкі. Да? На другім месцы гэта вайна в Расіі, але агулам, калі паглядзець, ёсць два кластера трыгераў, з якімі могуць быць звязаныя гэтыя перамены. Да? То бок першае гэта менавіта сам стан Александра Лукашэнкі, то бок гэта можа быць яго рашэнне. Ці гэта можа быць рашэнне эліты. Гэта ўжо не прынцыпова, да, але гэта стане здароўе першай асобы. А другі кластер трыгераў звязаны з знешнімі праблемамі, да, з нейкімі знешнімі выклікамі. Гэта сітуацыя в Расіі, гэта змена сітуацыі з вайною і гэтак далей. Пра якія тэрміны транзіту ўлады ідзе гаворка? Агулам мы запытвалі пра розныя гарызонты. Да 40-го года 90% апытаных экспертаў лічаць, што транзіт все-таки пачнецца. Так? Калі мы кажам до 30-го года, то таких толькі 15 запытаных, да? Таму хутчэй вось трэба набрацца яшчэ часу. До 40-го высокая верагоднасць, 90%. Ці ёсць шансы, што транзіт улады ў Беларусі адбудзецца без аглядкі на Расію? Калі так, то пры якіх умовах гэта магчыма? Калі мы рабілі сцэнарную матрыцу, мы вызначыліся з двумя галоўнымі асямі, якія будуць вызначаць розныя сцэнары, якія будуць далей развівацца. Да? Першае, гэта наколькі будзе працэс адкрытым ці закрытым, да? Наколькі іншыя гульцы змогуць удзельнічаць у працэсе транзіту ўлады. Але самым важным, хутчэй, самае важнае, вось мы лічым, будзе з'яўляцца якраз такі кантэкст звязаны з Расіяй. Да? Якую стратэгію паводзіну выбере Расія? Расія будзе спрабаваць агрэсіўна сябе паводзіць, Расія будзе паводзіць сябе пасіўна, ці Расія будзе ўвогуле знята нейкімі сваімі праблемамі, і яе не будзе хапаць часу, ресурсу на тое, каб займацца беларускім транзітам. Да? Таму, безумоўна, Расія тут грае вельмі важную ролю, таму што яна мае найбольшую колькасць рычагоў на існуючую ўладу ў Мінску. Яна больш уплывае, і беларускія ўлады больш залежаць ад Расіі, чым ад Еўрапейскага саюза, чым відавочна ад беларускага грамадства і гэтак далей. Да? Таму гэта будзе ключавы фактар. І менавіта таму залежыць, якім стане будзе Расія в момант трансфармацыі ўлады. Гэта таксама часткова залежыць і ад таго, які рэжым будзе в Расіі, будзе пры ўладзе Владзімір Пуцін, ці гэта будзе нейкі іншы чалавек, калі мы кажам пра гарызонты 40-го года. Да? Гэта вельмі важна ўплывае на гэта стан вайны з Украінай, да? Наколькі Расія будзе аслаблена ад гэтай вайны. Якія падзеі могуць сарваць кіраваны сцэнарый транзіту? Што, на думку экспертаў, уяўляе найбольшую рызыку? Агулам, калі мы вывучалі постсавецкія рэжымы і транзіты в постсавецкіх рэжымах, насамрэч аўтарытарныя рэжымы навучыліся перадаваць уладу даволі паспяхова. Да? Мы ведаем прыклад Казахстана. Зараз беларускай павесткі часта ўзгадваецца Узбекістан. Да? Там таксама прайшла перадача ўлады, і рэжым захаваў сваю сутнасць, проста змяніўся кіраўнік дзяржавы. Да? Але не адбылася дэмакратызацыя. Але калі мы пачынаем глядзець больш дэталёва, то мы бачым, што ў шмат такіх выпадках працэс выходзіў з-пад контроля. Па адной простай прычыне, вельмі шмат нейкіх нявызначанасцяў, якія будуць уплываць на сам ход працэса. Напрыклад, грамадства. Да? З аднаго боку мы маем 6 гадоў рэпрэсій, грамадства, безумоўна, цалкам падаўлена, цалкам пад кантролем зараз знаходіцца. Пры гэтым, калі мы паглядзім Казахстан і пратэсты ў 22-м годзе, якія там пачыналіся, да? Там цэлае грамадства было падаўлена. Але пры пэўным збеге абставінаў яно згуляла вельмі важную ролю ва ўсім працэсе. Шмат чаго будзе залежыць, ці будзе прызначаны пераемнік. Да, ці Александр Лукашенко кагосьці прызначыць, ці ён нікога не прызначыць. Ці захоча Александр Лукашенко сысці цалкам,
ці ён захоча захаваць нейкую частку улады, напрыклад, кіраваць УНС, да, як мы бачым па прыкладу Туркменістана, дзе была падобная схема. У выніку гэта прыводзіць да таго, што бюракраты, чыноўнікі в нейкі момант пачынаюць не разумець, каму яны падпарадковваюцца. Гэта ствараюць бюракратычныя такія турбуленцыі, да. Вельмі важна, якая будзе роля сілавікоў у гэты момант. Яны будуць пасіўныя, яны падтрымаюць пераемніка, ці яны пачнуць гуляць нейкую сваю гульню. І яшчэ адзін важны момант — гэта ці сфармуецца нейкі палітычны цэнтр, да, так званае палітбюро. Ці пачне падчас транзіту улады нейкая група, напрыклад, чыноўнікаў, элітаў праводзіць сваю нейкую лінію, да, мабыць, высоўваць свайго нейкага чалавека, да. Вот все гэтыя фактары яны будуць уплываць, апроч відавочна Расіі, апроч відавочна Захада, дэмакратычных сілаў. Таму цалкам зразумела, чаму в большасці выпадкаў сам працэс транзіта выходзіць з-пад кантролю і ідзе не па таму плану, як першапачаткова улады хочуць яго здзейсніць. Калі транзіт сапраўды пачнецца ў найбліжэйшыя гады, якая прыкмета першай пакажа, што гэты працэс ужо запусціўся? Мы менавіта пра прыкметы транзіту не рабілі даследавання, да, але і таму тут как бы магу просто сказаць агулам, што мы бачым па іншых краінах. Што мы бачым па іншых краінах? Пачынаюць вы пабачыце прыкметы, да, пачынаюць з'яўляцца прыкметы. Напрыклад, кіраўнік дзяржавы перастае удзельнічаць у нейкіх больш нізкаўзроўневых паседжаннях, а пакідае за сабой толькі так званыя стратэгічныя нейкія паседжанні, рашэнні і гэтак далей, а замест яго з'яўляецца нейкі іншы чалавек. Да, вот можем уявіць сабе, што Александр Лукашенко перастае ездзіць па рэгіёнах, і замест Александра Лукашенко пачынае нехта іншы ездзіць па рэгіёнах, да, вот прэм'ер-міністр, і збіраць там всю рэгіянальную бюракрату, да, всіх рэгіянальных чыноўнікаў і праводзіць вот з імі з гэтай преславутыя селекторы і гэтак далей, да. То бок адна з такіх важных прыкметаў, якая будзе паказваць пра сур'ёзныя намеры, а не просто вербальныя, да, што у нас, конечно, будзе калі-небудзь новы кіраўнік дзяржавы. Ну, конечно, у нас калі-небудзь будзе новы кіраўнік дзяржавы, да. Гэта тое, калі Александр Лукашенко перестане займацца вось такімі нізкаўзроўневымі задачамі, якімі ён зараз вельмі часта займаецца. Калі пачне з'яўляцца іншы чалавек, які будзе выконваць гэтую ролю ягоную, вось тады трэба сур'ёз пачынаць назіраць, хто гэты чалавек і як гэты працэс будзе развівацца. Хто, на вашу думку, быў бы найлепшай фігурай для транзіту ў беларускай сістэме ўлады? Мы апытвалі в нашым даследаванні, каго ўвогуле лічыць, да. Там на першым месцы, канешне, з'яўляюцца беларускія чыноўнікі, на другім месцы сям'я Александра Лукашенка, потым сілавікі. Таму, канешне, хутчэй за ўсё гэта будзе асоба, якая ўжо зараз убудавана ў сістэму. Як, на вашу думку, беларусы адрэагуюць на транзіт, калі ён будзе кіраваным, улічваючы, што гэта звычайна вельмі нестабільны перыяд, а мы і так ужо шмат гадоў жывём у палітычным крызісе? Калі мы апытвалі нашых экспертаў, то там хутчэй былі такія песімістычныя нашы погляды, да, экспертаў, што хутчэй за ўсё грамадства будзе пасіўным і прыме той статус-кво, які адбудзецца. Да, гэта дамінуючае зараз меркаванне, але тым не менш значная частка экспертаў лічыць, што все-таки будзе з'яўляцца нейкая магчымасць і грамадству выказаць сваё меркаванне. Да, гэта зноў жа будзе залежаць ад таго, як бягучыя ўлады вырашаць будаваць гэты працэс, рабіць яго закрытым ці адкрытым. Да, тут ёсць для іх саміх рызыкі. Калі яны робяць гэты працэс закрытым і іншыя гульцы не могуць ім удзельнічаць, то па сутнасці беларускія ўлады закрываюць саміх сябе, зачыняюць саміх сябе сам-насам з Расіяй. І па сутнасці ад Расіі ўжо будзе залежаць далей, як будзе адбывацца працэс, таму што, як я ўжо казаў, яна мае куды больш уплыву на Мінск, чым Мінск на Маскву, да. Калі ж беларускія ўлады зразумеюць, што лепш рабіць гэты працэс адкрытым, дыверсіфіковаць свае ўласныя рызыкі, тады, канешне, і для грамадства, і для дэмакратычных актараў, і для Захада будзе гэтая нейкая прастора паўплываць на гэты працэс. Як вы ацэньваеце рызыку таго, што Беларусь у выніку атрымае не змену ўлады, а старую сістэму Александра Лукашэнкі, толькі ўжо без Лукашэнкі? Я бы сказал, што гэта базовый сцэнар. Так, я бы сказал, што, на жаль, на дадзены момант гэта базовый сцэнар па меркаванні зноў жа і экспертаў, і маім уласным меркаванні. Прычым, калі мы паглядзім на іншыя постсавецкія краіны, да, і нават і грамадства, і заходнія партнёры на першым этапе могуць успрыняць гэта як ўсё роўна прагрэс. Ну, прынамсі, змянілася першая асоба, да, прынамсі, гэта не Александр Лукашенко, гэта нехта іншы. Гэта новая асоба можа зарабіць некаторыя касметычныя крокі па лібералізацыі эканамічнай дзейнасці, напрыклад, нават існавання грамадства. І гэта будзе ўжо ўспрымацца
адразу як вялікі прагрэс, насамрэч без структурных інстытуцыйных зменаў гэта не будзе прагрэс, да, і вось у гэтым таксама адзін з вялікіх рызыкаў, якія існуюць вакол усього гэтага працэсу. Наколькі цяжка будзе чалавеку, які прыйдзе да ўлады пасля Александра Лукашэнкі? Гэта залежыць ад таго стану, якім будзе знаходзіцца Рэспубліка Беларусь. Да, калі мы уяўляем, што гэта будзе ізаляваная краіна, якая цалкам залежыць ад Расіі, якая працягвае губляць насельніцтва, да, дэмаграфічныя праблемы, якая працягвае адставаць і эканамічна. Мы зараз бачым, ва ўсім свеце адбываецца рэвалюцыя штучнага інтэлекта, да, мы бачым, як тэхналогіі змяняюцца, тэлекамунікацыйныя тэхналогіі, все тэхналогіі, да, калі гэты новы чалавек будзе мець вось такую краіну, тэхналагічна адсталых, з вялікімі назапашанымі дэмаграфічнымі праблемамі в ізаляцыі і пад вялікім уплывам Расіі, ну, то гэтаму чалавеку будзе вельмі цяжка. Вашае даследаванне – гэта прагноз ці меркаванне экспертаў, сабранае ў адным дакуменце? Пакрыху і таго, да, то бок мы з аднаго боку хацелі паглядзець, а што агулам, які кансэнсус так званы сярод экспертнай супольнасці, як яны гэта ацэньваюць, да, а потым з іншага боку мы самі хацелі паглядзець, а як гэта адбывалася ў іншых постсавецкіх краінах, да, якія там узнікалі праблемы, дзе ёсць нейкія окна магчымасцяў, у тым ліку для нас, да, насамрэч адна з галоўных прычын, чаму мы рабілі гэта даследаванне, мы хацелі зразумець, а як гульцы, якія зацікаўлены ў дэмакратызацыі, могуць паўплываць нейкім чынам на гэты працэс, павялічыць шансы, што ён скончыцца на карысць адкрытасці дэмакратызацыі, да, а не на захаванне існуючай сістэмы. Таму тут ёсць і тое, і другое, да. Якія шансы ў прадэмакратычнай часткі беларускага грамадства паўдзельнічаць у транзіце? Шанс, конечно, маленькі, но яны ёсць. Да, кепска яны маленькія, добры, да, што яны все роўна ёсць. Мы бачым з тых сцэнарных планаванняў, якія мы рабілі, у нас там ёсць інтэрактыўная мапа з 14 сцэнарамі, такой дрэва сцэнараў мы яе называем. Мы бачым, што вельмі важна будзе таксама і паводзіны заходніх краін Еўрапейскага Саюзу, таму што сам транзіт гэта будзе вузкі, даволі кароткі перыяд. І калі заходнія краіны не будуць да яго падрыхтаваныя, то па сутнасці гуляць будзе толькі Расія, да? Ну, апроч беларускіх уладаў. І вось нам падаецца, што тут якраз такі вельмі важная роля для дэмакратычнай супольнасці, каб даносіць гэта і павышаць гатоўнасць захаду удзельнічаць в гэтай гульне, мець нейкую прапанову, якая паўплывае на паводзіны уладаў у Мінску. А з іншага боку мы бачым таксама зноў жа па нашым рэгіёне, што дыяспара робіцца все больш уплывовай. Калі мы паглядзім на апошнія там выбары в Малдове, перад апошнімі выбары в Малдове, да, мы бачым, што вельмі часта дыаспара па сутнасці ратавала еўрапейскую будучыню Малдовы. Калі бы не была такая вялікая актыўная дыаспара, то краіна хутчэй за ўсё бы скрочыла в больш складаную палітычную сітуацыю. Мы бачым, як сітуацыю з Украінай дыаспара дапамагае сваёй краіне, падтрымліваецца, трымае Украіну таксама в павесткі, збірае нейкія сродкі, займаецца шырокай адвакацыяй, да? Таму мы лічым, што і дыаспара все часцей і все больш робіцца сур'ёзным гульцом, які крыху, але гэтаму крыху можа паўплываць на сітуацыю, але гэта крыху можа быць вельмі істотным моманце. Расія ў выпадку транзіту можа даць узброеную падтрымку, грошы, танную нафту і газ. А што можа прапанаваць Захад? У Захада таксама ёсць шмат, што ён можа прапанаваць. Да, пытанне, наколькі ён будзе разумець, каму прапаноўваць, што прапаноўваць і калі прапаноўваць. Да? Захад дагэтуль тэхналагічна з'яўляецца сусветным лідарам. Да? І мы можам доўга казаць пра імпартазамяшчэнне, пра нейкія кітайскія тэхналогіі і так далей, але шмат такія тэхналогіі працягваюць існаваць на Захадзе. Захад з'яўляецца вельмі важным і рынкам, і мы можам адтуль імпарціраваць і тэхналогіі, і людзі могуць пачаць вяртацца. Да? То бок у Захада ёсць даволі шырокі фінансавы інструментарый, якім што яны могуць сабраць, мы гэта называем пакет па дэмакратызацыі Беларусі, да? Каб яны маглі сабраць гэта в нейкую прапанову, в нейкі такую пакетную прапанову, да? Таму што мы не вельмі верым, што існуюць стратэгіі, да? У заходніх краін не заўсёды ёсць стратэгіі па вельмі важных пытаннях, не тое, што пра Беларусь. Да? Таму казаць, вот давайте, у вас будзе там стратэгія, ну, не будзе стратэгіі, гэта нармальна, так проста працуе гэты свет, да? Але мець нейкую канкрэтную пакетную прапанову і каб пра гэтую канкрэтную прапанову ведалі ў Мінску, да, каб яны маглі паводзіць сябе таксама крыху па-іншаму, прынамсі у іх быў выбар, да, як сябе паводзіць. Вось гэта мы лічым крайне важна прямо зараз.